25-е раённае свята фальклорнага мастацтва «Скрыніц прадвечных» запрашае вас у комплекс былой сядзібы ў вёсцы Грушаўка Ляхавіцкага раёна. У межах свята жыхароў і гасцей горада Ляхавічы і Ляхавіцкага раёна чакаюць выступленні фальклорных калектываў Брэсцкай вобласці з мясцовымі абрадамі і песнямі, конкурс гарманістаў з прыпеўкамі, выставы і майстар-класы майстроў народных промыслаў, беларуская нацыянальная кухня, а таксама фотазона «Назад у мінулае». Рыцарскі лагер і паказальныя выступленні прадставіць вашай увазе клуб гістарычнай рэканструкцыі «Нарэнтурм». Кожны з жадаючых зможа наведаць экскурсію па былой сядзібе і адкрыты пленэр мастакоў раёна. Чакаем вас 20 чэрвеня ў 12 гадзін у вёсцы Грушаўка Ляхавіцкага раёна.